Верш чытае Кушнір Паліна, вучаніца шостага класа сярэдняй школы нумар 2 горада Клічава. Уладзімір Дубоўка. «Залатая асенняя раніца». Залатая асенняя раніца, хараством ты на свеце адна. Сонца ў пушчы глыбокай купаецца і ніяк не дастане да дна. Мітусіцца лісцё па аселіцы, як цвіна матылькоў, метульгі, і ўзвее яна, і пасцеліцца, распаветрыцца на берагі, а яны, берагі беражыстыя, не стрымаюць асенні напеў. І ліецца, віецца сукрыстаю, і разгортваецца каля дрэў. Прытулі, прыхіні на апошняе і згадай гэты дзень залаты, што над пушчай згалелымі пошнямі рассыпаў залатыя лісты. Не бядуй, не гаруй пацяжарамі, мне не ісці, шчасця ў іх не шукаць, за балотамі хціць, за выгарамі, прамяніцца пярэстая гаць. Не гаруй, ты дарэмна заплакала, я прыйду, я вярнуся ізноў. Лёс для ўсіх не бывае аднакавы, як для тых засмучоных лістоў. Залатая асенняя раніца з хараством, з пекнатою. Бывай! Ужо сонца за пушчу хаваецца, кармазынам гарыць неба край.